Правядзенне неабходных прафілактычных мераў у грамадскай транспартнай галіне рэгулюецца шэрагам рэкамендацый для суб'ектаў гаспадарання, якія зацверджаны Міністэрствам аховы здароўя краіны. Яны тычацца такіх пунктаў, як ахова здароўя работнікаў і пасажыраў, арганізацыя перавозак і тэхнічнае абслугоўванне транспарту ва ўмовах нестабільнай эпідэміялагічнай сітуацыі і, безумоўна, санітарная апрацоўка. С момента появления коронавируса в Беларуси у нас эти мероприятия профилактические проводятся, и мы не прекращаем обработку транспортных средств. По возвращению с линии 100% все автобусы обрабатываются, и также еще в межпиковое время на диспетчерских пунктах это центральная городская больница, это газоаппарат и это диспетчерская в Южном проводится обработка. Прырост выпадкаў захворвання на COVID-19 у апошні час павялічваецца, хаця і няма такога ўздыму захворвання, як на пачатку лета. Але рэкамендацыі бяспекі засталіся ранейшымі. У тым ліку і для пасажыраў грамадскага транспарту. Складаней за ўсё у аўтобусах ці тралейбусах трымаць дыстанцыю, асабліва ў гадзіны пік. Калі адмовіцца ад паездкі немагчыма, варта захоўваць рэспіраторны этыкет. І, безумоўна, сачыць за гігіенай рук. По общественному транспорту у нас однозначное мнение. Конечно, вы находитесь там достаточно продолжительное время, да, от 10 минут и больше, едете 20-30 минут. Скученное количество людей, достаточно плотно, особенно в час пик, когда мы добираемся на работу, в школу. И, конечно, масочный режим, наши рекомендации однозначно в этом направлении. То есть, если ты находишься в транспорте, вокруг тебя незнакомые люди, многие кашляют, чихают, чем он болеет, неизвестно, конечно, нужно одевать на себя маску. Таксама медыкі падкрэсліваюць, што акрамя каронавірусу ў дадзены перыяд пагрозу прадстаўляюць і іншыя сезонныя захворванні, якія перадаюцца паветраным шляхам. У вобласці працягваецца імунізацыя супраць грыпу. На сённяшні дзень прышчэпку ад гэтай хваробы ўжо зрабілі 75 000 чалавек. Медыкі плануюць ахапіць вакцынацыяй 40% насельніцтва, што складае 540 000 жыхароў рэгіёна. Вераніка Якавец, Алексей Рыбкін, Александр Сівіцкі, телерадиокомпания «Брест».